Вітаю, з вами Кацярына, і гэта праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». Вітаю, з вами Наталля, і гэта праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». Сёння гэты падкаст мы будзем весці разам, таму што выпуск незвычайны, ён перад навагодні. Насамрэч мы запісваем гэты выпуск літаральна 31 снежня. І ў сувязі з гэтым я хачу нагадаць, што сёння 1451 чалавек сустрэне Новы год у зняволенні, і з іх 185 палітвязняў, а значыць свята без сям'і і родных ўжо ў чацвёрты раз. А некаторыя святочную ноч правядуць у часовых ізалятарах, камерах-адзіночках, пад хатнім арыштам ці на хатняй хіміі, і гэта мы павінны памятаць. А я зразумела, што ўжо трэці год сустракаю Новы год не ў Беларусі, і для мяне гэта досыць сумна, я вельмі сумую па Беларусі, і мая штодзённая праца і думкі звязаныя з тым, каб сітуацыя ў Беларусі выправілася, і я, і мае сябры, калегі, і іншыя людзі змаглі вернуцца, і ў Беларусі больш не было палітвязняў, і людзей, якія сустракаюць Новы год і такія сімейныя святы за кратамі, з-за улады па палітычных матывах. Чаму прысвечаны сённяшні выпуск падкаста, мы з Наталі зразумелі, што людзі, і мы, власна, таксама любім падводзіць вынікі года. Вось, і мы вырашылі гэта таксама зрабіць і падвесці праваабарончыя вынікі года. Яны будуць звязаны з правамі чалавека, на жаль, рэпрэсіямі і гісторыяй праваабарончага цэнтра «Вясна». Як мы пражылі гэты год, вось аб гэтым сёння будзе наш выпуск падкаста. Я вельмі люблю падводзіць вынікі года і заўсёды шукаю якія-небудзь інструменты для падвядзення, да, ёсць там дзённікі, ёсць там спісы, што можна запісаць і прааналізаваць. Вельмі люблю падворкі, якія мне робіць Google Фотос з фотаздымкамі за год на розныя тэматыкі. І я мяркую, што для таго, каб мець, ну, ў жыцці план і рухацца кудысьці, а не проста плыць, куды цячэнне занясе, то варта разумець, ну, падводзіць вынікі і разумець, да, што было там у мінулым годзе, што ў новым, і таму прапаную сёння паразмаўляць, ну, так, што паглядзець кожны месяц асобна, які былі падзеі, звязаныя з правамі чалавека ў Беларусі, і так мы паступова дойдзем да 31 снежня. І пачнем з першага месяца, са студзеня 2023 года. Падаецца, што гэта было вельмі даўно, але час ідзе вельмі імкліва. Што было на момант студзеня 2023 года? Цікавна насамрэч сачыць колькасць палітвязняў. На канец студзеня 2023 года пазбаўлены волі былі 1436 палітвязняў, і за гэты месяц праваабарончая супольнасць прызнала 30 чалавек. А яшчэ што было? Вельмі важная падзея для праваабарончага цэнтра «Вясна». Да, для «Вясны» студзень адметны тым, што ў судзе Ленінскага раёна пачаўся разгляд крымінальнай справы нашых сяброў-паплечнікаў. Это Алесь Беляцкі, юрыст Валентин Стэфанович і юрыст Владзімір Лапковіч. Іх утрымлівалі ў ізалятары з ліпеня 21 года, і вось нарэшце пачаўся суд, пры гэтым за час зняволення ім мянялі абвінавачванні, спачатку іх затрымалі па злачынствах, ну, абвінавацілі, быццам бы звязаных з несплатай падаткаў, потым перакваліфікавалі, і нарэшце ўжо ў судзе маіх калегаў абвінавачвалі у кантрабандзе грошей, ну і таксама там садзейнічанне арганізацыі дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. І вось суд распачаўся ў студзені, і мы пабачылі адразу такую масіраваную атаку прапаганды, бо здымалі сюжэты ППТ, і ў Кацвецкай Беларусі з кожнага судовага паседжання выходзілі артыкулы, дзе дзяржаўныя прапагандысцкія журналісты распавядалі падрабязнасці ў такім зневажальным тоне, прадстаўлялі розныя факты і гісторыі з крымінальнай справы ці з жыцця вясноўцаў, так, каб іх паставіць у такім дрэнным свеце, што яны быццам бы не рабілі нічога добрага, не займаліся правамі чалавека, і гэта справа не палітычная, а проста звычайная крымінальная. Канешне, гэта было вельмі непрыемна. Але з-за таго, што суд быў адкрыты, у нас была магчымасць хаця бы па здымкам нават у дзяржаўных медыя бачыць нашых калегаў нарэшце. Мы не бачылі іх 13,5 гады, пакуль яны былі ў СІЗА. І, канешне, ну, час ідзе, людзі змяняюцца, калі ты не бачыш чалавека 1,5 гады, які правёў у турме, да, не проста дзе-небудзь звычайным жыцці, а ў турме, дзе умовы
для здоровья і життя такі дренні, і, звісно, у мене було таке відчування, ну, таке вельми яскраве, і я знову сенсувала те, що ось у моїх сябров просто забирають дні, місяці, годи життя, які не могли би там ці працювати на користь права чоловіка у світі, в Білорусі, ці проводити час зі своїми родними, сім'єю, дітьми, і це жахливо. Покольки суд был открыт, то люди спробовали туда потрапить и избирать, передавать информацию. И агулом, в принципе, это же як працюю. Коли суд открыты, то любой человек повинен иметь махчимость прийти и, конечно, выносить информацию с суда. Да? Бо у этом и сенс открытого судового поседжения, что люди там не просто собрались, а там 10, 20, 30 человек, а они могут распространить информацию оттуль. И вот на суде была Катерина Янчина, российская журналистка, якая сопротивничая с Російської правоохоронної організації «Меморіал», і вона вела такий текстовий стрим, усю інформацію передавала, писала, що відбувається, кого допитують. І у перший ж день її затримали і арештували на 15 суток, звісно, поводу надуманого обвинувачування. Ну, быцем би Катерина матюкалася у РУС. А після відбування арешту її депортували і заборонили уїзд у Білорусь на 10 років. Звісно, після такого отримувати інформацію з того, що відбувається на суді, стало амаль немогчимо. Хоча він з одного боку був відкритий, з іншого боку побачили, з якими репресіями, обмежуваннями одразу сутнулися люди. Так само відомо, що на некоторі дні туди заганяли курсантів Академії міліції, каб ну, сябры, родные, вясноўцаў не могли потрапить на суд. И ну, хотя бы там просто позіркам оказывать подтрымку. Я додам, что у студзені 2023 года за кратами под вартой у СІЗА поводле політично мотивованого обвинувачування знаходилася правоабронца Наста Лойка. Еще протягивался переслед громадян под виглядом боротьбы с экстремизмом и терроризмом. А еще, что было цікаве у студзені 2023 года, это то, что в этот месяц обвестили присуд по першим заводчным суде у межах спеціальной вытворчасти, так званой. Это по справе «Черной книги Беларусь». Суддя Наталья Бугук заочно осудила Янину Сазановичу, Дмитрия Навошу, Даниила Богдановича, Валерию Занимонскую и Вольгу Высоцкую до 12 годов колонии кожного. У чем, не ведаю, какое слово подобрать, у чем незвычайность этой новины и справы той, что это самый первый такой заочный суд по специальной вытворчести. Те могут суды быть заочными? И что тут не так, коротей? Что не так? Коли суд отбывается в таким заочном выгляде, и это цікаво, да, что прошел всего год, але мы уже в Беларуси так призвычаились, что в Беларуси отбываются заочные суды и заочно выносятся присуды по 12, по 18, по 25 годов, что это нас уже не удивляет. Але это ну, целком ненормально. И у студии распочался заочный суд на Светланы Тихановской, Павлом Латушкой, Ольгой Ковальковой, Марии Мороз, Сергеем Делевским. И вот той, про який ты казала, по справе «Черной книги Беларуси». Людей судили до реальных терминов, там, десятки годов, по надуманным обвинувачиванию, и при этом у людей не было никакой махчимости оборонять себе. Право на оборону – это важный складник права на справедливое судовое разбирательство. Ведомо, что некоторые из фигурантов спробовали, например, связаться с адвокатом, який был призначен державой, бо у человека обвинувачиваного по криминальной справе обовязково подчас суда повинен быть адвокат по воле белорусского закона. Спробовали связаться, але адвокати не виходили на контакт, мовлялися там розмовляти по телефоні чи переписуватися про месенджери. Ознайомитися з матеріалами кримінальної справи так само немогчимо. Тобто, якби тебе осуджають до 20 років, і ти нічого не можеш з цим зробити просто. Ну, це таке вопіюще порушення, що, ну, мені здається, якби світ і юридична думка світу мало ведає таких випадків. І це такі, звісно, це не винаходництво білоруських судів, я упевнена, что такое у свете існує, але, ну... Я додам, что, окромя вышеназваных наших сябров, судят так само правоборонцу Дмитрия Соловьева, его судят заочно, это то, что распочалось у минулым месяце, до боку студені 23-го, и это вось... Як можна побачити протяг ось цієї практики заочних судов. Вспомним, що сам Дмитрий Соловйов говорив, як він хотів зв'язатися зі своїм адвокатом. Я абсолютно не ведаю, хто це адвокат, на от пол цього адвоката не ведаю, хто це жанчина, мужчина. Рухаємося далі, і наступний місяць лютий 2023 року.
Па стане на канец лютага у Беларусі было 1463 палітвязні, і за месяц праваабарончая супольнасць Беларусі прызнала палітвязнямі яшчэ 69 чалавек. І яшчэ цікавая лічба, што вясня на вось гэты момант было вядома пра не менш як 2900 асуджаных паводле палітычна матываваных крымінальных спраў. Што яшчэ варта дадаць да гэтага месяца? Ну, у лютым працягваўся разгляд крымінальнай справы Алесі Бляцкага, Владзіміра Лапковіча, Валянціна Стэфановіча. Суд быў досыць доўгі, і тут важна сказаць на прыкладзе гэтага суда, што зняволеных, у якіх такі доўгія суды, іх кожны дзень возяць на суд. Суд пачынаецца ў 9 раніцы, Алесі за іх забірае там у 6-7, таму што проста канваірам так зручна, то ў людзей няма ні сніданку, ні абеду, ні вячэры. Там падчас суда таксама, калі суддзя, напрыклад, ідзе на абед, перапынак гадзіны, людзі там могуць выйсці набыць сабе булачку і з'есці яе, то зняволены, той, хто на лаве падсудных, яны звычайна сядзяць і стаяць у такіх стаканах, і ніякай ежы не даюць. Часам удаецца проста ўзяць з сабой нешта, калі там ты на запасе, не ведаю, хлеба кусок. І гэта дадатковыя, ну, такія фізічныя і псіхалагічныя выпрабаванні. І таксама гэта вельмі страшна. Я чытала успаміны Марфы Рабковай пра суд, які таксама цягнуўся вельмі шмат, і справа вялікая, плюс там было 12-15 фігурантаў, і пакуль усіх дапытаюць, пакуль усе матэрыялы разглядзелі, і Марфа пісала, што яна спявала пра сябе песню «Купалінка», каб не было так страшна, каб засяродзіцца на чымсьці іншым, а не тым, што адбываецца навокал. Я нагадаю, што ў нас выйшаў падкаст пра Марфу Рабкову, і вы можаце яго паслухаць, і гэта папярэдні выпуск падкаста. Маша, гэта, напэўна, легенда ўсёй валадаркі. А мы вяртаемся да лютага 2023 года, і там таксама была навіна пра Марфу Рабкову, яе і валанцёра Андрэя Чапюка і іншых фігурантаў справы, якую называюць справай рэвалюцыйнага дзеяння. Іх апеляцыя была разгледжана Верховным судом, і прысуд збольшага пакінулі без зменаў, але і ў выніку, што дзіўна, прысуд скасцілі, як мы кажам, на 3 месяцы. То бок, калі першапачаткова Марфе не далі, а судзілі, вось я вечна дзёргаю сябе за гэта слова, не далі, а судзілі на 15 год, то ў выніку ёй прысуд зменшылі да 14 год і 9 месяцаў. Таксама, ну, цікавыя, да, кажу ў двух косе, але, ну, адметныя суды адбыліся ў лютым. Гэта вынесены прысуд вядомому гарадзянскаму журналісту і сябру Саюза паляку Беларусі Андрэю Пачобыту. Суд адбываўся ў закрытым рэжыме, на паседжанне нікога не пускалі, і прызначана пакаранне 8 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Вядома, што Андрэю Пачобыту некалькі разоў прапаноўвалі выйсці па памілаванні, але трэба было, ну, умовы такія, што трэба прызнаць віну, напісаць прашэнне, такое пакаяльнае, і з'ехаць з Беларусі. Але ён адмаўляўся, і дагэтуль, я думаю, што адмаўляецца, і тыя частка санкцій, закрыццё, напрыклад, памежных пунктаў з польскага боку на мяжы з Беларусі, яны выглядаюць, фактычна ёсць рэакцыі на пераслед Андрэя Пачобыта. Таксама 2 лютага абвесцілі прысуд палізняволенаму адвакату Віталю Брагінцу. Яго прызналі вінаватым аж на па 4 артыкулах крымінальнага кодэкса і 8 гадоў калоніі прызначылі. І, дарэчы, Віталь Брагінец – гэта адзін з адвакатаў Алесі Бляцкага, але ён не паспеў абараніць яго, ну, цалкам там да суда, пакуль не быў сам затрыманы. І гэта не адзіны адвакат у Беларусі, якога пераследуюць па палітычных матывах. І гэта добра падкрэслівае, што адвакат, які добра выпаўняе сваю працу, ён вельмі не падабаецца беларускім уладам, значыць, яны ўсё робяць правільна. Я яшчэ дадам, што ў тым жа месяцы ў закрытым рэжыме вынеслі прысуд рэйкавым партызанам з Мазыра, Сергею Плешкуну і Юрыю Сельвічу, і вось гэты кантэкст вайны ва Ўкраіне, ён будзе цягнуцца праз год. У лютым, як і раней, праабаронцы фіксавалі факт ужывання катаванняў і забароненых відаў абыходжання і падчас адбывання крымінальнага і адміністрацыйнага пакарання. Вясна працягвае дакументаванне катаванняў і дакументуем і падзеі, якія адбываліся ў 20-м годзе, ў 21-м, і ў 22-м, і ў 23-м. Як працягваецца катаванне ў Беларусі, так і працягваецца наша праца па прыцягненню да адказнасці. І акрамя, ну, такіх звычайных рэпрэсій, да якіх уже все звычайліся в Беларусі, беларускі ўлады зноў жа ўжываюць барацьбу з экстремізмам і тэрарызмам,
як такую падставу злоўжываюць, як падставу для пераследу грамадзян. Напрыклад, вядуць гэты спіс экстрэмістаў і тэрарыстаў, людзей асуджаных па палітычных артыкулах, і людзі яны сутыкаюцца з пэўнымі абмежаваннямі, і як падчас адбыцця пакарання, так і ўжо калі яны, напрыклад, на волі. Яны там не могуць нармальна карыстацца сваімі банкаўскімі рахункамі, карткамі, не могуць, канешне, уладкавацца на працу. Ну хто цябе куды возьме на працу, калі ты ў спісе экстрэмістаў і тэрарыстаў? Да, возьмі тэрарыста на працу. Гучыць супер. Але з такога добрага міжнароднага, што адбылося ў лютым, 1 лютага Рада Еўропы запусціла план дзеянняў па падтрымцы дэмакратычных сіл і грамадзянскай супольнасці Беларусі. Што гэта значыць, гэтыя фармулёўкі досыць эфемерныя? Да, яны падаюцца з аднаго боку такімі эфемернымі, незразумелымі, але тут якбы два складніка, я б сказала. Першы гэта ўзровень прызнання, тое, што Рада Еўропы гатова і супрацоўнічае з беларускімі дэмакратычнымі сіламі, яна не прызнае рэжым Лукашэнка як суб'ект, ну і прызнае беларускія дэмакратычныя сілы і офіс Светланы Ціхановскай, і саму Светлану Ціхановскую як суб'екты для перамоў і працы. І гэта вельмі добра, таму што беларуская грамадзянская супольнасць, яна, канешне, зараз у большасці сваёй такія публічныя твары. Яны выехалі з Беларусі і дзейнічаюць за межы адкрыта, да, бо гэта якбы адзіны магчымы варыянт. І нам вельмі важна міжнароднае супрацоўніцтва і падтрымка, бо, ну, якбы у сучасным свеце, мабыць, немагчыма існаваць у такой ізаляцыі. І гэты план, ён складаецца, гэта план дзеянняў, ён складаецца з 15 пунктаў па падтрымцы прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці, дэмакратыі. І цікава, што гэта не проста спіс пунктаў, да, а ён распрацаваны супольна з кантактнай групай Рады Еўропы па Беларусі. А мы рухаемся да наступнага месяца, і гэта сакавік 2023. На жаль, у сакавіку працягваецца глыбокі крызіс правоў чалавека. Улады працягваюць ажыццяўляць шырокамаштабны пераслед грамадзян паводле палітычных матываў, і наканец сакавіка ў месцах пазбаўлення волі знаходзілася 1474 палітвязні. За месяц праваабарончая супольнасць прызнала такімі 44 чалавекі, і наогул на гэты месяц вясне вядома ўжо пра больш за 3000 асуджаных паводле палітычна матываваных крымінальных справ. Яшчэ адна важная навіна – гэта тое, што суд над нашымі калегамі завершаны і ім вынеслі прысуд. Да, 3 сакавіка суддзя Марына Запаснік вынесла прысуд, прызнаўшы вінаватымі Владзіміра Лапковіча, Алесі Беляцкага, Валенціна Стэфановіча і Дмітрія Салаўёва ў кантрабандзе і фінансаванні групавых дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. І я нагадаю, што ў той месяц мы з праваабарончым цэнтрам «Вясна» ладзілі акцыю падтрымкі нашых калегаў, і ў той момант стала вядома, які прысуд вынеслі якраз падчас акцыі, падчас вынесення прысуда. І вось як гэта было. Праваабаронцам «Вясны» Алесю Беляцкаму прызначылі 10 год калоніі, Валенціну Стэфановічу 9 год калоніі, а Уладзі Лапковічу 7 год калоніі за тое, што яны займаліся ўсё сваё жыццё праваабарончай дзейнасцю. Да, нашу каліжанку праваабаронцу Марфу Рабкова 14 сакавіка тыпавалі з СІЗА ў Менску ў Гомельскую жаночу калонію номер 4. І до нас доходзіла інформація про те, що Марфа пакутує від захворювання, які потребують діагностики і лечення, і агулом якби стан здоров'я її погоршився, бо ну стільки часу знаходиться у дрэнных умовах СІЗА номер 1. Гэта, ну, накладвае свой адбітак. І, до речі, зараз же наприкінці года якраз з'явілася інформація, що зняволених усіх, не тільки політичних, конечно, з СІЗА номер 1 в Менску, так звана Володарка, ці Піщаловський замок, переводять у нове відбудаване СІЗА у Калядзічах. А яшчэ ў сакавіку працягваецца назапашаны такі механізм завочных судоў, і ў сакавіку ў завочным парадку асудзілі Светлану Ціхановскую, Паўла Латушку, Вольгу Кавалькову, Марыю Мароз, Сергея Дылеўскага, суддзя Пётру Арлоў прызначыў ім адпаведна 15, 18 і 12 гадоў пазбаўлення свабоды ў папраўчай калоніі. Мне падаецца, ён так і пісаў прысуд. 15, 18, 12, 12, 12. А яшчэ якая важная навіна здарылася ў сакавіку. Да, ў сакавіку была вельмі клёвая падзея, быў апублікаваны даклад Верховнага камісара ААН па правах чалавека. Называўся ён
становішча ў галіне правоў чалавека ў Беларусі на папярэдні прэзідэнцкіх выбараў 2020 года і пасля іх. І аўтары дакладу гэта група экспертаў Examination Mission, якая вывучала інфармацыю, збірала яе, таксама ладзіла жывыя інтэрв'ю з ахвярамі пераследу і катаванняў. І аўтары дакладу, эксперты прыйшлі да высновы аб тым, што і гэта вельмі важная цытата, бо там сказана, некаторыя з парушэнняў могуць таксама прыраўноўвацца да злачынстваў супраць чалавечнасці. І гэта вельмі прямо вельмі важная цитата и важное такое заключение от Верховного комиссара ААН. Чему, может быть, больше эмоционально отказывала на это питание правооборонца Виктория Федорова? Послушаем ее. Да, я считаю, что это прорыв, это большое достижение. И, наконец-то, мы получили от органа ООН как бы ту квалификацию юридическую, о которой мы говорим уже, в принципе, 2 года. Вот, то есть на данном этапе мы можем, опираясь на этот доклад, говорить о том, что в 20-го, точнее не в 20-м, а с 20-го года в Беларуси происходит не просто нарушение прав человека, а международное преступление. То есть это совсем другой уровень происходящего, да, то есть тяжести происходящего. И, в принципе, да, это прорыв, то, чего мы ждали. Яшчэ я хацела сказаць, калі мы разглядаем гэты даклад, тут важна разумець, ну, хто такі верховны камісар, ягоную пасаду. І што гэта, ну, гэта пасада, яна мае вельмі вялікі палітычны ўплыў. І гэты чалавек не можа проста прыйсці і з трыбуны ан сказаць: "Так, у Беларусі злачынства супраць чалавечнасці, Лукашэнка злачынца, яго пад гэты". Ан такая структура з доўгай гісторыяй, вялікай архітэктурай, яна, ну, якбы не ведаю, на жаль, ці не на жаль, але накладае свае пэўныя абмежаванні. І таму, вось калі мы кажам, што ну так добра, што напісана, мае прыкметы, можа мець, гэта фактычна прызнанне на міжнародным узроўні. Гэта, ну, дыпламатычная мова Верховнага камісара ААН. Ён не мог прыйсці і сказаць па-іншаму. Ну, гэта робіцца менавіта такім чынам. Таму правабарончую супольнасць, у прынцыпе, беларуская грамадзянская ўспрымае гэта як, ну, такую прамежкавую перамогу, бо ты ўсе дадзеная інфармацыя, што мы збіралі пра катаванне, каб гэта не знікла. І яно знайшло сваё адлюстраванне. І зараз ужо, калі тое, што адбывалася, адбываецца ў Беларусі, гэта ж не проста ўнутраныя справы беларускія, да, там, хай будзе што заўгодна ў межах краіны. Гэта ўжо міжнародная справа, бо злачынства супраць чалавечнасці, яны такія і ёсць, да, гэта справа ўсіх. Не можа быць так, што, напрыклад, у Літве ўсё добра, дэмакратыя і павага да правоў чалавека, а пераязджаеш мяжу і там проста катаванне, беззаконне і гэтак далей. Свет сучасны імкнецца да іншага, што, ну, людзі адказны за людзей і краіна адказна за краін. То, на што ёсць дзяржаўныя межы, супер добра, ёсць дзяржаўны суверэнітэт, але мы не можам закрываць вочы на тое, што адбываецца ў іншых краінах свету з іншымі людзьмі, бо мы ўсе людзі, мы ўсе роўныя ў сваіх правах і ў сваёй годнасці. Зараз я паспрабую зрабіць рэзюмэ з Наталіных словаў. Тое, што здарылася ў Беларусі, мае прыкметы злачынства ў супраць чалавечнасці, гэта вельмі важная фармуліроўка, таму што гэта азначае, што на міжнародным сусветным узроўні прызналі, што тое, што здарылася ў Беларусі, датычна кожнага, кожнай краіны, таму што гэта злачынства супраць чалавечнасці. І гэта вельмі аблегчыла працу правабаронцаў па універсальнай юрысдыкцыі. Універсальная юрысдыкцыя – такая штука, якая на узроўні права дазваляе распачынаць расследаванне злачынстваў, напрыклад, пракуратуры Літвы, тых падзей, якія адбываліся ў Беларусі, нават калі ў гэтым не ўдзельнічалі там грамадзяне Літвы. Это проста іх таксама тычыцца. Гэта таму і называецца універсальная юрысдыкцыя. Да, у нас, дарэчы, ёсць, калі вы зацікаўлены тэмай універсальнай юрысдыкцыі, у нас ёсць асобны выпуск падкаста, які называецца «Універсальная юрысдыкцыя, як прыцягнуць сілавікоў да адказнасці і чым падобныя сірыйцы і беларусы», таму што сірыйцам удалося запусціць механізм універсальнай юрысдыкцыі на сірыйскіх сілавікоў. Слухайце гэты выпуск падкаста, а мы рухаемся далей да красавіка.
На конец красавіка 2023 года у Беларуси у местах позбавления воли находились 1495 политвязнев. И за месяц правоборонная супольность признала такими 62 человеки. И агулам на этом месяце весне вядома уже больше за 3200 осужденных поводле политично мотивованных криминальных справ. А еще у Минском городском суде разгледжена у апелляционном порядку криминальная справа сябра у правоборонного центра «Весна». И тут, я думаю, той момент, яким можно нагадать апошнее слово Олеся Беляцкого. Вот оно. Когда мы думаем про Беларусь, про нашу супольную для всех белорусских граждан родину, для которой не глядя на разные политические погляды, геополитические прихильности, есть место всем, когда мы не хотим погрузить страну в горечу, когда мы не хотим допустить массовый, вымушенный выезд белорусов в свет по лепшую долю, когда мы хотим отримать шанс на экономичное, социальное, громадско-политичное, экологичное развитие нашего народа, мы должны распачать эту громадский диалог. Досить. Треба спинять эту громадянскую войну. Я сподіваюся, мне почули. На жаль, подчас апелляции апелляцию покинули без менов, и наши сябры застались со своими терминами зняволення. А еще что отбылося у красавіку? На конец красавіка у местах позбавлення свободы утримувалися 33 журналиста, журналистки, супрацовники СМИ. Великую працу по осветлению их неволения и репрессию дочинения до журналистов ведет БАШ. Если вы цікавіцеся этой темой, то вельми раю почитать их соцсайт, соцсетки, материалы, которые они выпускают. З того, что вот як привести як приклад, наприклад, 6 красавіка у Минском городском суде вынесены присуд полізняволеному директору газеты «Беларусь і ринок» Константину Золотих. Його обвинувачували поводле 4 артикулів. Гэта і розпалювання виражнічі, і образи Лукашенка, образи представника влади, перевищення влади ці службових повномоцтв, покарали його 4 годами позбавлення волі. Ну і з важного, що відбулося у красавіку у Вільні, правоборонці «Весни» презентували доклад, який називається «Обмежування свободи виказування міркуванняў під виглядом боротьби з екстремізмом і тероризмом». Ось ми на протягу наших місяців, які ми глядаємо, ми говорили, що протягується діяння влади, боротьба влади зі своїми громадянами під виглядом боротьби з екстремізмом і тероризмом. І ось якраз таки цей доклад, він розміщений на сайті правоборонців центра «Весна», и он тлумачит, что тут не так. А на самом деле не так то, что, конечно, каждая держава повинна бороться с терроризмом и экстремизмом, бо экстремизм и терроризм – это дренные з'явы, але белорусская держава, на жаль, под экстремизмом и терроризмом разумеет прояву свободы думки, свободы выказывания меркования. А свобода выказывания меркования – это наше право, которое замысовано в декларации права человека, в Международном пакте о громадянстве и политических правах, которые Беларусь подписала, до речи. Вот это важно ведать. Да, хотела додать, что для уладов белорусских, и, в принципе, не только белорусские улады этим занимаются, вельми зручно называть людей и организации, инициативы террористами и экстремистами. Бо, ну, ты не можешь прийти на некую международную встречу и сказать, так, у меня тут 1500 политвязнев, и они мне перешкоджают утримливать уладу злочинными шляхами. Так, ну, как бы не робить. Ну, приходят и говорят, у меня тут 1500 террористов, я спасаю свет от терроризма и экстремизма. Бо коли б вони були на волі, усім би була б хана, не тільки в Білорусі. І ну, такий вельми зручний інструмент. І це одна з задач правоборонців – показувати, що таке політично мотивований переслід. Навошта це, що стоїть за цими артикулами, прозвищами, людьми, у чим їх насамперед винувачують і чому їх переслід менавіта політичний. Еще вельми классная подія отбылась у красавіку. Правоборонний центр «Весна» означил свой черговый день народина. Весне исполнился 27 годов. Она была основана в 96-м годе и с тех часов протягивает працу по просовыванию и обороне права человека в Беларуси. Все, что мы робим, включается в этом. 5 наших коллегов находятся за кратами, мы шмат про их кажем и закликаем до солидарности. А те, кто на воле, протягивают працу и допомагают людям, собирают информацию. И тут хотела бы сгадать, конечно, слова Олеся Беляцкого, який мне казав, коли я прийшла в весну, что коли он згадував свою першу криминальную справу, то он казав, что есть такая правоборонча праця – сидеть у турме. І тепер рухаємося до наступного місяця, травень 2023.
Наконец, травня у Беларуси у месяцах позбавления воли находилось 1496 политвязня. За месяц правоборончая супольность признала такими 54 человеки. И агулам весне вядома уже амаль про 3300 осуджаных поводле политично мотивованных криминальных справ. И насамрэч это недалеко от истины, як кажуть, тому что у конце лютого генеральный прокурор Швед поведомил про то, что органами прокуратуры подтримано у судах обвинувачивание амаль поводле 3000 экстремистских, як они называют, справу, дочинение до 3645 человек. То бок, коли весне ведомо 3300, а Швед сказал про 3645, то на самом речь мы охопливаем амаль, что у всех, ну не у всех на самом речь, а большую частку осужденных по криминально-политично мотивованных справах. Але хочу додать, что мы шукаем информацию, але важно, каб эта информация заходила так само от людей. И поведомляйте, коли ласка, весне про репрессии, але памятайте, что это робить небеспечно, бо весна это экстремистское формование, но это я уже забегаю наперед. Так, экстремистским формованием весну признали только у жнивни, але мы расповедем про это подчас жнивинского огляду. Да, я так само хотела сказать, что коли ласка, не молчите про репрессии, поведомляйте. Зараз есть способы там безопасно, достаточно анонимно, когда вы поведомляете весне информацию, это не означает автоматично, что завтра она появится на сайте или в телеграм-канале. Шмат информации мы не публикуем, выкористовываем только для внутреннего разумения. И вот, например, глядите, у травня у правоборонца была информация про амаль 400 выпадков затриманняў, и там у 82 выпадков призначили арешты административные, 48 штрафов, а остальные спогнанні нам неведомые, что отбывалось с людьми. Але мы бачим, як на попередні місяці мені казали, але що місяць, прикладно там від 300 до 500 чоловік сутикаються з репресіями, да, гэта кожний день десятки чоловік у Білорусі їх затримлюють, катують, призначають арешти, сутки, і коли там, наприклад, до нас звертаються люди, які були на Окрестіні, розповідають, що оказывается, ну, на кресте, на, может, десятки людей. Там, не ведаю, у когось-то нашли БЧБ-значок, у когось-то там не ту подписку в телефоне, и таких людей сотни, десятки, что месяц. А влады это хавают, это у тем люку допомагает им, ну, робить такий выгляд, что в Беларуси ничего не отбывается, усе, никто не супрать, усе за, усе добро. 5 травня у поправчей колонии номер 3 помер политвязень Миколай Климович. Его осудили за карикатуру на Александра Лукашенко и публикацию в социальных сетках. И он был осужден до года позбавления воли. И вот он помер, и он имел инвалидность с причины захворывания сердца. И он сказал про это на суде, у него был инсульт за год до этого, операция на сердце, но это не спынило судью от призначения реального термина. И вот он помер у колонии. Мы добро ведаем, что отримать якостную медичную допомогу колонии маль немагчыма. И ну, так адметно, что Миколай помер на початку травня, а 21 травня отзначался уже традиционный день политвязня в Беларуси, и 21 травня это день смерти Витольда Ашурка, политвязня, который первый загинул в тюрьме. Эта сумная тенденция протягивается, и для меня это такой черговый раз нагадание, то, что треба прикладать как мага больше высилков, как политвязни были вызволены просто как мага худшее, неоткладно, без умов, потому что для некоторых людей это питание життя и смерти уже знаходження в белорусской тюрьме. Еще одна тенденция, якая з'являється, может быть, становится зауважной у травня 2023 года, это 411 артикул Криминального кодекса. И по поводу этого артикула у травня блогеру Владимиру Цыгановичу осудили до 1 года зняволення. У додаток до 15 годов позбавлення волі по воле попереднего присуду по справе Тихановского. Тобок чуваку дали 15 годов, и по 411 артикулу его осудили еще до 1 года. На во что это робить? Ну, это просто додатковые репрессии на уже репрессованных людей. Так, это додатковые репрессии, и это такие массовые тиск на всю Беларусь, на всех белорусов.
І у тым ліку, я думаю, што гэта рэакцыя на міжнародную працу, там, у тым ліку правабаронцаў, вясны і палітычных беларускіх структур. Беларускія ўлады так рэагуюць на іх публічную міжнародную крытыку, санкцыі, ўсё яны узмацняюць ціск, таму што фактычна ж беларускія палітвязні з'яўляюцца такімі закладнікамі. І калі мы шмат што робім, мы заўсёды глядзім якбы у бок, ці не будзе горш людзям. Але ў шмат якіх выпадках, ну, і маўчаць немагчыма. І у траўні нашых калегаў, палізняволеных праабаронцаў вясны тапавалі ў калоніі. Валенціна, Владзіміра і Алеся ў тры розныя калоніі. Пры гэтым Алесь, паколькі ён ужо другі раз адбывае пакаранне па крымінальнай справе, і яго накіравалі папраўчую калонію номер 9 у Горках для тых, хто адбывае ўжо не першы раз. І, в прынцыпе, все гэтыя калоніі вядомыя катаваннямі і жорсткімі абыходжаннямі з палітвязнямі. І пачаўся судовы разгляд справы пра абаронцу Насты Лойкі. Яе абвінавачваюць па 130 артыкулу, гэта распальванне іншай сацыяльнай варожасці. Падставай для гэтага стаў нібыта ўдзел праваабаронцаў у напісанні справаздачы аб пераследзе анархісцкай супольнасці ў Беларусі за 2018 год. У дакладзе даецца праваабарончая ацэнка дзейнасці супрацоўнікаў міліцыі. Але для мяне відавочна, што гэта проста, ну, помста і нагарода Насты за шматгадовую праваабарончую дзейнасць. Ну, а мы рухаемся далей. Наступны месяц – гэта чэрвень 2023. На конец червня у Беларуси у местах позбавления воли находилось 1496 политвязней, за месяц правооборонная супольность признала такими 71 человека. А все пять правооборонцев весны, я нагадаю, это Олесь Беляцкий, Валентин Стефанович, Владимир Лапкович, Марфа Рабкова, Андрей Чапюк и Леонид Судаленко адбываюць пакаранне ў папраўчых калоніях. А яшчэ праваабаронцы Насці Лойка, яе судзілі да 7 гадоў пазбаўлення волі, быў вынесены прысуд, мы вось якраз у мінулым месяцы распавядалі дэталі. І, ну, вынеслі прысуд, потым як звычайна пройдзе апеляцыя і Насту ўжо накіруюць у калонію. Давайте узгадаем, які голас у Насты Лойкі. Они совсем не думают про людей, они не думают про громадские проблемы, про то, что есть некие там проблемы, которые не будут решаться, просто потому что им абсолютно все равно на людей выразлен становишь, на их громадские проблемы, про которые мы казали, акцентовали увагу, у их свои задачи, и они, на жаль, последовательно по их працуют и просто игноруют все остальное. Что еще можно додать про этот месяц? У червня отбывался переслед адвокатов и адвокаток. Это, конечно, как бы не новое, и он отбывается поступова і штомесяц, і мы ўжо ўзгадывалі там і Віталя Брагінца, якога асудзілі, і іншыя адвакаты, якія знаходзяцца ў зняволенні. Але, ну, такое цікавая падзея, што 16 чэрвеня кваліфікацыйная камісія па пытаннях адвакацкай дзейнасці ў Беларусі правіла чарговую атэстацыю адвакатаў, і па выніку якіх там прынялі рашэнне аб немагчымасці выканання адвакатамі сваіх прафесійных абавязкаў з прычыны недастатковай кваліфікацыі. Ну, пры гэтым, напрыклад, адзін з гэтых адвакатаў, это Александр Берылаў, вядомы гарадзянскі адвакат, ён, ну, мне падаецца, десяткі гадоў ўжо працуе, мае бездакорную практыку. Ён абараняў і фігурантаў палітычна матываваных крымінальных справ, напрыклад, Паўла Мажэйку, Валерыя Ліванеўскага, Андрэя Пачобута, але раптам праз десяткі гадоў прафесійнай дзейнасці апынулася, што ягоная кваліфікацыя недастатковая. І гэта такая распаўсюджаная практыка гэтай кваліфікацыйнай камісіі адвакацкай пра тое, што ты працуеш і раптам хоп, цябе чамусьці не хапае кваліфікацыі. Гэта выглядае, ну, просто вельмі глупа. Да, калі б я была ў гэтай камісіі, я б просто падумала хаця б над нейкай іншай падставай, таму што, ну, это просто, ну, это падобна на цырк. Калі робіце рэпрэсіі, рабіце іх элегантна, то пра гэта? Ну, не ведаю, ну, ўсё ж такі беларускія ўлады, яны як бы імкнуцца рабіць усё умоўна па законе, да, каб заўсёды была магчымасць казаць, не, ну, у нас такі закон, да, усё як бы падбіваецца пад закон, і людзям, якія працуюць у сістэме, і там тым жа міліцыянтам, следчым, пракурорам, ім усё-такі важна на нешта апірацца, да, хаць які б не быў закон, але ён як бы у іх павінен быць, нешта могуць напісаць просто там паперу, так, сёння арыштаваць гэтага і гэтага, а гэтаму і гэтаму прызначыць па 7 гадоў. Чаму? А ну, просто так. Не, яны пішуць чамусьці, да, хаця б яны там выдумляюць
там распальванне нейка выражнее, чы тое, што людзі экстрэмісты, тэрарысты і гэтак далей. Усё ж такі у сваіх уяўленнях яны стараюцца абапірацца на закон і мець нейкія падставы. Тое, што гэты закон не мае нічога агульнага з вяршэнствам права міжнароднай прававой сістэмы і правамі чалавека, гэта як бы іншае пытанне. Але наколькі я бачу, усё ж такі, да, вот беларускім чыноўнікам уладам важна ўсё ж такі мець паперку, пакласці яе ў папачку і рухацца далей. Ну і мы таксама рухаемся далей. Наступны месяц – гэта ліпень 2023. У ліпені працягваецца глыбокі крызіс правоў чалавека. На канец ліпеня у месцах пазбаўлення волі знаходзілася 1488 палітвязняў. За месяц праваабарончая супольнасць прызнала такімі 42 чалавекі. Таксама у ліпені адбылася цудоўная навіна, гэта тое, што праваабаронца вясны Леонід Судаленка цалкам адбыў тэрмін пакарання і выйшаў на волю. Што ён мне распавядаў, калі ён выйшаў? Паслухаем коротенько. Осуждение Судаленко Леонида Леонидовича 1964 года, рождение по статье 342, которым Адам. Лишение свободы начала срока 14.01.22, конец срока 21.07. Я вот так вот на день по 100 раз должен был говорить. Вот это просто вот. Но калі ты гэтага не зрабіў один раз, то гэта зноў парушэнне. А яшчэ спецыяльная дакладчыца ААН па Беларусі Анаіс Марын прадставіла свой новы даклад на 53-й сесіі Савета па правах чалавека. Яна адзначыла, што сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі катастрафічная і толькі пагаршаецца. 13 ліпеня ў Савеце прайшоў разгляд і галасаванне па рэзалюцыі па Беларусі. І рэзалюцыя была прынята 20 галасамі за. Яна прадугледжвае падаўжэнне мандата спецдакладчыка па правах чалавека ў Беларусі на 1 год і заклікае ўладу ўзаемадзейнічаць з спецдакладчыцай, вярнуцца да дыялогу і даць магчымасць наведаць Беларусь, камунікаваць з зацікаўленымі асобамі ва ўрадзе і ў тым ліку з грамадзянскай супольнасці. Анаіс Марын ўжо 5-6 год знаходзіцца на пасадзе спецдакладчыцы і, канешне, за гэты час яна ніводнага разу не была ў Беларусі. Беларускія ўлады яе не запрашаюць. Схема такая, што спецдакладчыца не можа сама прыехаць, яна абавязана дачакацца запрашэння. У прынцыпе, вся міжнародная сістэма, гэта такі часам называюць джентльменскі клуб, да, это людзі, якія выконваюць дамоўленасці. Вось людзі дамовіліся, дзяржавы дамовіліся паміж сабой паважаць чалавечы годнасць і правы чалавека і ўзаемадзейнічаць і паважаць у тым ліку адзін аднаго, да, выконваць дамоўленасці. Беларускія ўлады гэтага не робяць. Ну, я просто тут падкрэслю, што спецыяльныя дакладчыкі назначаюцца па краінах, напрыклад, па Беларусі. Вось краінавыя спецыяльныя дакладчыкі назначаюцца, калі ў краіне ўсё досыць дрэнна, і таму тое, што ў Беларусі ёсць спецдакладчыца, то гэта падкрэслівае становішча з правамі чалавека ў Беларусі, што не ўсё так добра. Да, усяго, мне пытаецца, 13 зараз ёсць спецыяльных дакладчыкаў па краінах. Толькі 13 краін ва ўсім свеце маюць свайго спецдакладчыка. Так, гэта такі паказчык і для чалавека, які як бы разбіраецца, калі ён ведае, што ў Беларусі ёсць свой спецдакладчык, ён тыпу, адразу ўсё зразумела, не трэба больш нічога казаць. Што яшчэ было гэты месяц? Ну, мы падкрэслім, што мы робім свой агляд досыць непадрабязна, таму што рэпрэсій настолькі шмат, што мы не можам назваць, напрыклад, кожнае імя кожнага палітвязня і кожнае імя асуджанага па крымінальнай палітычна матываванай справе. Але тут я бы хацела ў гэтым месяцы нагадаць, што 5 ліпеня суддзя Уладзіміра Рэшка абвясціў прысуд Эдуарду Бабарыка 8 гадоў калоніі ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Я падкрэслю, што узмоцнены рэжым – гэта горш, чым звычайны, скажам так, агульны рэжым. Ну вось. Працягваецца парушэнне правоў журналістаў, супрацоўнікаў СМІ і блогераў. На канец ліпеня ў месца пазбаўлення волі ўтрымлівалася 36 журналістаў, супрацоўнікаў СМІ. Было цікавае рашэнне КДБ, які забараніў уезд на 5 гадоў журналістцы польскага інфармагенства Юстыне Прус. Пры гэтым яна працавала ў Беларусі з 2016 года, мела акрэдытацыю, безумоўна, але ўсё, не зможа ўезжаць 5 гадоў. І працягваліся затрыманні журналістаў, узбуджэнні крымінальных спраў, выносілі прысуды. Напрыклад, 27 ліпеня пачаўся разгляд крымінальнай справы вядомай журналісткі і дзеячкі культуры Ларысы Шчыраковай з Гомеля. І судовы працэс у Ларысы праходзіў у закрытым рэжыме.
Працягваем. Мы знаходзімся ў жніўні 2023, і на канец жніўня ў Беларусі ў месцах зняволення знаходзілася 1496 палітзняволеных. І за месяц праваабарончая супольнасць прызнала такімі 69 чалавек, акрамя таго, каля 1000 палітвязняў з 20-го года былі вызвалены. Вось такія лічбы. Да, гэта так званыя былыя палітвязні ці вызваленыя палітвязні. І пералік гэтых людзей ў жніўні пераваліў ўжо за 1000, то бок мы кажам, што нас там 1500 людзей за кратами политвязняў и еще больше за 1000 уже на воле. И тут важно сказать, что все эти люди потребуют медичной, социальной, психологичной реабилитации, бо они прошли прискатывание, тяжкие выпробывания, турму. Большасць іх хоча хаця б на нейкі час выехаць з Беларусі пасля вызвалення, а некаторых з іх нават просто выпіхваюць з краіны праз празмерныя абмежаванні, новыя крымінальныя справы і простыя пагрозы з боку там адміністрацыі калоніі пры вызваленні кажуць: «З'їжджай, тобі не будзе нормальнага життя». Ці міліціянты у Русі кажуць, калі чалавек приходить становіцца на профулік. Гэтак было, наприклад, з нашим колегою Вясноўцем Леонідом Судалєнко після визволення у ліпені. Він праз два тижні з'їхав і казав, бо він буцем би на волі, але не відчував себе на волі, бо до його було таке ставлення, йому треба було там кожен день ходити відзначатися у РУС, слухати ніякі лекції і так далі. У жнівні працягваліся адвольныя рэпрэсіі ў дачыненні да грамадзян за рэалізацыю сваіх грамадзянскіх правоў. У жнівні вясне стала вядома не менш як пра 615 выпадкаў палітычнага пераследа. Гэта досыць шмат, гэта ў прынцыпе там у два разы больш, напрыклад, у лютым. З чым гэта звязана, чаму жнівень, падавалася б, такі традыцыйны месяц канікул стаў такі багаты на пераслед, невядома, няма ніякай інфармацыі. Ведаем, што 98 выпадкаў арышту было, 65 штрафаў, усе астатнія невядомыя, чым скончыліся. Таму зноў заклікаем паведамляць інфармацыю праваабаронцам пра пераслед. І беларускія ўлады прызналі вясну экстрэмісцкім фармаваннем у жніўні. Гэта пагражае як самім праваабаронцам крымінальным пераследам, так і іншым людзям, таму што ёсць такі склад злачынства крымінальнага, як садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці, фінансаванне, то бок, напрыклад, данаты вясне на Патрыёне ці на Страйпе могуць расцэньвацца беларускімі ўладамі як фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці ці перадача інфармацыі. І ёсць выпадкі, калі людзі судзілі, напрыклад, Дар'ю Лосіку. Я ж такі быў выпадак, што яе судзілі фактычна за садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці, што на практыцы азначала тое, што надала інтэрв'ю незалежнаму СМІ, якое прызнана экстрэмісцкім фармаваннем. І гэта такі дадатковы ад беларускіх уладаў новы спосаб, каб перашкаджаць праваабаронцам асвятляць сітуацыю, даносіць да беларусаў, беларусак і міжнароднай супольнасці рэальны стан сітуацыі з правамі чалавека. І мы паўтарымся, мы на пачатку амаль кожнага месяца кажам, што сітуацыя з правамі чалавека знаходзіцца ў глыбокім крызісе. І яна кожны месяц пагаршаецца, пагаршаецца. І калі б мы выставлялі бал, я думаю, яны б у нас ўжо просто скончыліся, бо кожны месяц больш і больш мы б сышлі ўжо вялікі мінус. Я тут дадам, што вясна і ўсе яе сацыяльныя сеткі прызнаныя экстрэмісцкім фармаваннем, у тым ліку наш праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». Таму будзьце ўважлівы, калі вы шэрыце гэты падкаст, знаходзячыся ў Беларусі ці тым, хто знаходзіцца ў Беларусі, і будзьце пільнымі. Агулам, гэтыя экстрэмісцкія матэрыялы, экстрэмісцкія фармаванні, гэта ж проста нейкае мінае поле, па якому немагчыма прайсці. Да? Ёсць спісы, рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, якіх складаецца больш за 1000 наймінаванням. І што, калі пачынаеш чытаць нейкі чат у Тэлеграме ці суполку, нават у ВКонтакце, трэба табе зверыцца з гэтым спісам, ці ўключаны яны туды, а калі сёння не ўключана, што гэта не значыць, што не будзе ўключана заўтра. І гэта проста, гэта ж немагчыма, да, там Інстаграм-старонкі, ТікТокі, чаты на 2 чалавекі, на 7, на 700 тысяч і гэтак далей, гэта проста ненармальна. І, канешне, гэта вельмі ускладняе і жыццё людзям, і працу незалежным СМІ, праваабаронцам, і наўпрост парушае права людзей на выказанне меркавання, свабоды інфармацыі, свабоды атрымліваць інфармацыю і распаўсюджваць яе. Тому, я таксама заклікаю вельмі паклапаціцца пра сваю бяспеку. Ёсць досыць шмат гайдаў у беларускім інтэрнэце пра тое, як пачысціць телефон,
телефон, як не мець там інформацію, яка може бути небезпечна. Але тут повторюся, що гэта досить складана, да, ад гэтага дастерахчыся. Причым, мне падаецца, гэта было пасля таго, як вісну прызналі экстрэмістскім фармаваннем. Хубазік выпусціў такі каментар, што, ну, не важна, што некую арганізацію, напрыклад, там Байсол, мы прызналі экстрэмістскім фармаваннем толькі зараз. Типу, фактично, они з'являлися экстремистским формированием еще в 21-м годе, и деятельность их была экстремистская, тому, когда вы донатили Байсолу тогда в 21-м годе, то зараз мы это все ровно лечим зачинством. И это было то, что юристы просто были в захвате, потому что это такое прямое порушение принципа того, что закон не имеет зворотной силы. Это, ну, такой базовый и вельми зрозумелый принцип, ты не можешь сегодня выпустить закон, а потому что ты, кто 10 годов тому были, например, голубоглазыми блондинами, то яны повинны быть расстреляные. Але это зараз выглядит так. В 23-м годе принимается закон, организация признается экстремистским формованием, и ты, кто допомагал этой организации в 21-м годе, признаюсь злочинцами, начинают затримливать и судить. Ну, это просто руйнує юридичную правовую систему Украины. Ну, и еще в жнивні 23-го года оппозиционные партии, партия БНФ и объединенная громадянская партия были ликвидованы Верховным судом без права на апелляцию. Вот такие вот новины жнивня. Идем далее, и далее у нас вересень. У вересні за кратами знаходилося 1490 політв'язнів. За місяць признала політв'язнями правооборончої супольності 36 чоловік. А крім того, уже відомо було про те, що коля 1200 політв'язнів з 20-го года були визволені. Полізневолені у колоніях зазнають надзвичай жорсткое обходження, їм нередко подовжають термін позбавлення волі під час чи після відбуття покарання поводу присуду. Ми згадували гэта випадки, коли людей судять додатково по артикулу 411, гэта злосне непорядкування потребуванням. І, ну, гэта такий артикул, який, звичайно, дають за буцімби порушення правила внутрішнього розпорядка. Наприклад, тебе там не так зашпілені гузики, чи ти не так погалівся, а, наприклад, ну, галі такая вельми субъективная речь. Когда мужчина поголился, он там происходило, можно на него поглядеть, и кто-то может полечить, что он как бы не поголенный, например. Там есть 0,01 миллиметр бороды на твари, и все. И там не сделана приборка, некий пыл есть, и так далее. Тому такие, как рассказывают политвязни, то такие, таких порушений можно за годину там 30 порушений узнасти. И в этом користается администрация колонии как инструментом додаткового тиску на політв'язнів. І ось тягом гэтага місяця 30 політв'язнів відбули свій термін і вийшли на волю. Бачимо, що кожен місяць таких людей, ну, некілька десятків. Як ми вже згадували, вони всі потребують допомоги, солідарності, реабілітації. А майже у всіх випадках у людей просто немає, ну, грошей, щоб розпочати життя у новій країні. Да? А, ну, треба розуміти, стан чоловіка після тюрми, він не може включитися і бути таким же, як ось ви його бачили вчора, його затримали в тюрмі, і він виходить, і він не такий, як був вчора. Да? Він провів шмат часу у тюрмі, у ізоляції, у своїх думках, вельми жорстких умовах фізичних, і тому реально, ну, якби реабілітація зневолених після тюрми, вона не просто так існує, це реальна потребність. Мені вельми хочеться тут згадати у сувязі з сказаним Наталією, то, що казала була політзневолена Маша Калєнік. Что было после вызволения? Ти стала ты иншим человеком? Да. И я сейчас... Во-первых, у меня... Я воспринимаю эту вот жизнь как жизнь до и после. То есть это такой момент какого-то перерождения. Потому что я вышла оттуда с совершенно уже другими мыслями. И я по-другому стала воспринимать мир, людей, ну, все. Начала по-другому воспринимать. Поэтому, да. Вот так меняются люди, могут меняться люди после зняволення. У вересні знову відбулися суди по ліквідації відомих опозиційних політичних партій. Ліквідували Білоруську соціал-демократичну партію «Громада» і Білоруську партію «Лєвих справедливий світ». І таким чином у Білорусі вже не залишилося зареєстрованих опозиційних політичних партій у вересні. А на угол з 15 партій політичних, що існували на початку 23-го року, в Білорусі залишилися тільки 3.
І про што нам гэта кажа, як ты думаеш? Беларускі ўлады рыхтуюцца да выбарчай кампаніі. А, ну да, точна. Да, яна неўзабаве распачнецца, і у лютым 24 года пройдуць выбары ў парламент. А мы цяпер у кастрычніку. У кастрычніку было 1473 палітвязня. За месяц прызналі палітвязнямі 30 чалавек. Акрамя таго, ўжо каля 1300 чалавек палітвязняў з 20-го года вызвалены. Да, правабаронцы вясны знаходзяцца ў калоніях. І Алесь Беляцкі, Уладзімір Лапкович, Валентин Стефанович, Марфа Рабкова, Андрей Чапюк. І таксама правабаронцы Наста Лойка пасля апеляцыі перавяліся за ўжо ночу калонію нумар 4, яна пачала адбываць пакаранне. Шмат інфармацыі аб тым, што палітвязні сутыкаюцца з дадатковым ціскам, рэпрэсіямі. Тут хацела б узгадаць яшчэ такі рэжым так званай інкамунікады, які беларускія ўлады ў гэтым годзе напоўніцу ўключылі для палітвязняў, асабліва такіх вядомых, да, і пра якіх ведае ўвесь свет, напрыклад, Віктор Бабарыка, Мікалай Статкевіч, ўжо месяцамі пра іх няма ніякіх звестак. І гэта асабліва так нервова ў сувязі з тым, што была інфармацыя на пачатку года, што Віктор Бабарыка, напрыклад, трапіў у лікарню, і потым была, дарэчы, хваля рэпрэсій у дачыненні да лекараў, якія працуюць у бальніцы, у якую меркаваны прывозілі Віктара. Хаця ніякай інфармацыі так па выніку і не ўдалося атрымаць, да, што рэальна адбылося з чалавекам. Сергей Ціхановскі ў такім жа рэжыме знаходзіцца і некаторыя іншыя. Я тут нагадаю, што лісты, пастаўкі салідарнасці вельмі важныя для палітвязняў і вельмі важныя для іх гэта перапісвацца, каб трымаць сувязь з гэтым светам. А тут паглядзім, што кажа адзін з былых палітызняволеных, Віктар Акцістаў, пра тое, што лісты важныя. Это важно, прежде всего, чтобы чувствовать, продолжать поддерживать эмоциональную связь с родственниками, связь информационную с миром, чтобы просто быть в потоке, прежде всего. В том числе в отношениях. Беларускія ўлады працягваюць змагацца ў двухкосі з экстрэмізмам і тэрарызмам. Існуе спіс людзей, якія маюць дачыненне да экстрэмісцкай дзейнасці. Ён цягам гэтага месяца павялічыўся на 87 чалавек і зараз ужо амаль 3,5 тысячы чалавек. І гэта ўсё людзі асуджаныя за пратэсную актыўнасць і фактычна іншадумства. Вось, напрыклад, за кастрычнік вядома 320 выпадкаў прымянення рэпрэсіўнай практыкі затрымання за падпіскі на так званыя экстрэмісцкія рэсурсы. І шмат якія з такіх затрыманняў суправаджаюцца прымусовымі запісамі пакаяльных відэа, у якіх людзі пад ціскам вымушаны распавядаць пра тое, што яны былі падпісаны на дэструктыўныя каналы, удзельнічалі ў акцыях пратэсту ў 20-м годзе і іншых актыўнасцяў. І гэта пераследуецца ўладамі як непажаданае. Хацела сказаць, што мы ўжо вельмі прызвычаіліся да гэтых пакаяльных відэа, на тыпу зноў запісалі, гэта, але гэта, хацела б нагадаць, што гэта цалкам ненармальна. Гэта такая вельмі зневажаючая чалавечую годнасць практыка. І яна яшчэ вельмі ідзе ў разрэз з прэзумпцыяй невінаватасці. І не павінна існаваць такіх пакаяльных відэа. А яшчэ ў кастрычніку 2023 года правабаронцы падвялі прамежкавы вынік пераследу за антываенную пазіцыю і пастанне на 18 кастрычніка ў Беларусі налічвалася 13 асуджаных за прынятыя меры па недапушчэнні перамяшчэння цягнікоў з расійскай ваеннай тэхнікай ў бок Украіны па чыгунцы, карацей, рэйкавыя партызаны. За перадачу фота і відэа расійскай вайсковай тэхнікі ў СМІ асуджана не менш за 35 чалавек, а за намер ваяваць на баку Украіны асуджана 13 чалавек. Не менш за 26 чалавек зазналі пераслед за публічнае асуджэнне расійскай агрэсіі і ахвяраванне беларускім добраахвотнікам і ў падтрымку Украіны. Дарэчы, гэта таксама тое, пра што мы казалі, што экстрэмісцкія фармаванні, калі ты данаціш, напрыклад, у Байсол, а менавіта Байсол ствараў гэтыя зборы, так, і вось гэта працяг усяго гэтага. Да, і 79 чалавек асуджаны па крымінальных справах, звязаныя з вайной Расіі ва Украіне. І гэты тэрміны ад там года да 23. 23 гады. І яшчэ пару слоў пра смяротнае пакаранне і барацьбу за адмену яго.
19 кастрычніка ў Слуцку быў вынесены прысуд Александру і Анастасіі Таратутам за забойства трохгадовага дзіцяці. І вось Александру прызначана смяротнае пакаранне шляхам расстрэлу. Варта адзначыць, што гэта першы смяротны прысуд у Беларусі пасля працяглага перапынку. Папярэдні смяротны прысуд быў вынесены ў студзені 21 года Віктору Скрундзіку, і яго неўзабаве расстралялі ў ліпені 22. І тут важна сказаць, што праваабаронцы паслядоўна вядуць працу і адстойваюць адмену смяротнага пакарання. Хачу падкрэсліць, што, канешне, праваабаронцы не супраць пакарання. Смяротнае пакаранне прызначаецца ў выпадках такіх вельмі жорсткіх, нечалавечых злачынстваў. І забойства трохгадовага дзіцяці, на такім эмацыйным узроўні, канешне, выклікае жаданне пакараць злачынству. Пакаранне абавязкова павінна быць. Але смяротнае пакаранне не з'яўляецца вырашэннем праблемы. Калі вы забіваеце забойцу, у свеце не становіцца на забойцу менш, іх застаецца столькі ж. І ёсць шматлікія даследаванні, якія кажуць пра тым, што выкарыстанне ў краіне смяротнага пакарання не мае такога стрымліваючага эфекта. Людзі, калі здзяйсняюць такія злачынствы, за якія выносяцца смяротныя прысуды, яны не думаюць, што ой, мне за гэта будзе смяротны прысуд, я тады не буду гэтага чалавека ўбіваць і там заб'ю не троха, аднаго толькі. І таксама варта адзначыць, што ўсё ж такі беларуская судовая сістэма не з'яўляецца незалежнай і не выконваецца ні прэзумпцыя невінаватасці, ні гаранты справядлівага суда. Таму тут судовая памылка, як ніколі ў беларускіх судах, яна можа мець месца ў розных формах. Таму праваабаронцы выступаюць, канешне, супраць смяротнага пакарання. Лістапад. На конец листопада у Беларуси наличивалось 1447 политзняволенных, правооборонцы признали политзняволенными 20 человек, а кроме того уже 1350 политзняволенных с 2020 года вызволены. Ёсць і адміністрацыйны пераслед, не менш як 465 выпадкаў зафіксавана вясною, з іх 105 – это штрафы, 69 – арышты, а па астатні вынікі невядомыя. І паколькі ў Беларусі была абвешчана старт выбарчай кампаніі парламенцкай, то і кампанія праваабаронцы за свабодныя выбары абвесціла пачатку працы экспертнай місіі па назіранні за выбарамі дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу 8-га склікання і мясцовых саветаў дэпутатаў 29-га склікання. Гэта такія падвойныя выбары будуць у парламент і ў мясцовых дэпутатаў. Яны пройдуць 25 лютага 2024 года. Як мы казалі, з боку беларускіх уладаў бачна такая падрыхтоўка. Ліквідавалі, напрыклад, зарэгістраваныя палітычныя партыі. І гэта выбары з зорачкай, пра што, напрыклад, кажа эксперт кампаніі праваабаронцы за свабодныя выбары Павел Сапелка. Те условия, в которых начинается кампания, практически исключают проведение настоящих выборов, и это понятно всем, кто знает ситуацию в Беларуси, кто знаком с стандартами в области демократических выборов. И что мы маем на снежень 2023 года? 1451 политзняволены и амаль столько ж уже былых политзняволенных с 2020 года. Да, цікава, мы паглядзелі, што як год пачынаўся, у нас было амаль 1500 палітвязняў, так і зараз застаецца. Але важна разумець, што гэта лічба, і гэтыя людзі, яны там не пастаянныя. Мы бачым, што некалькі дзясяткаў чалавек штомесяц вызваляюцца ў сувязі з заканчэннем тэрміну, напрыклад. Ці чалавек быў затрыманы, быў у СІЗА, на судзе яму прызначылі хімію, і ён на свабодзе паміж вынесеннем прысуду і пачаткам адбывання тэрміну на хіміі. То бок палітвязні вызваляюцца, і зноў жа некалькі дзясяткаў чалавек штомесяц праваабаронцы прызнаюць палітвязнямі, то гэта такое кола, нават не кола, я не ведаю, як гэта апісаць, гэта тыпу больш, чым кола, да? Гэта не ручай, гэта такая рака людзей, якія зазнаюць палітычна матываваны крымінальны пераслед. І, канешне, мы шмат кажам пра тое, што палізняволены сутыкаюцца з дадатковым пераследам у параўнанні з няволенымі па там непалітычных крымінальных артыкулах, але пра гэта важна казаць, да, людзі рэальна пакутаюць, і сітуацыя дрэнная. На канец 23 года тры палітвязні загінулі ў беларускіх турмах, і калі ў бліжэйшы час палітвязні не будуць вызвалены, хаця б тыя, хто гэтага патрабуюць проста па пытаннях здароўя, то я баюся, што гэта, як бы, можа быць не канчатковая лічба тых, хто загінуў у беларускіх турмах.
Наши коллеги, вясноўцы, правабаронцы знаходзяцца ў турме, адбываюць свае пакаранні ў калоніях. Таксама на правабаронцы Наста Лойка ў гэтым годзе была асуджана і ў калоніі знаходзіцца. Працягваецца і адміністрацыйны пераслед людзей. Правабаронцы працягваюць дакументаваць катаванні, якія адбываюцца ў Беларусі з людзьмі на ўсіх этапах сутыкнення з праваахоўнай сістэмай. Падчас затрымання, падчас, напрыклад, перавозкі, падчас суду, падчас адбыцця адміністрацыйнага арышта, падчас вопшука, падчас знаходжання ў СІЗА і калоніі. Гэта проста такая неспынная машына катаванняў людзей. І правабаронцы ў снежні працягвалі назіраць экспертныя місіі за выбарамі дэпутатаў палаты прадстаўнікоў і местных саветаў. Выбарчая кампанія ідзе па сваіх паслядоўных этапах. Былі сфармаваны акруговыя выбарчыя камісіі, і ў гэтым годзе сябры камісіі засакрэчаны, немагчыма пабачыць спісы з прозвішчамі. Так, але паколькі гэта амаль заўсёды тыя ж самыя людзі, што і раней, у некаторых выпадках ёсць магчымасць устанавіць, хто гэтыя людзі. У прынцыпе, гэта нармальная практыка, калі людзі, грамадства ведае, хто сябры камісіі, да? Бо гэтыя людзі ажыццяўляюць вельмі важную ролю. Яны садзейнічаюць выкананне права абіраць і быць абраным. Колку ў Беларусі з гэтым правам ёсць вялікія-вялікія праблемы, то і ўлады, беларускія ўлады хаваюць тых людзей, хто фактычна робіць гэтыя злачынствы, з'яўляюцца сябрамі выбарчых камісій рознага ўзроўню. О, складаны выдаўся год, я крышку нават стамілася, але спадзяюся, вы наслухалі наш падкаст. І, Наташа, як у цябе ўражанне ад гэтага года? Да, год насамрэч быў складаны, як для мяне асабіста, так і ў галіне правоў чалавека. Але я не губляю надзеі, скажу шчыра, і я заўсёды думаю пра тое, што я вось вырасла і жыла ў Беларусі, дзе правы чалавека не паважаюць і проста ні ва што не ставяць. І я хачу паспрабаваць пажыць, як гэта жыць у Беларусі, якой правы чалавека паважаюць. І там, дзе праваабаронца не злачынца, і праваабарона не злачынства, а чалавек, да якога ўлады прыслухоўваюцца, і грамадства разумее важную ролю. Таму спадзяюся, што наступны год стане такім крокам да гэтага. І вельмі хачу пазычыць усім слухачам і слухачкам добрага года, цёплых сямейных святаў, свабоды і волі. Я далучаюся да гэтых віншаванняў і ўсяго вам самага найлепшага. І мы будзем удзячныя, калі вы будзеце шарыць наш падкаст, дзяліцца з ім і таксама данаціць на Патрэон праваабарончага цэнтра «Вясна». Але будзьце ўважлівы, бо ў жніўні, як мы казалі, вясну прызналі экстрэмісцкім фармаваннем. До сустрэчы! Беражыце сябе!